православных хрысціян доўжыцца асаблівы перыяд святкі. У гэтыя дні вернікі працягваюць вітаць адзін аднаго словамі «Хрыстос нарадзіўся» і адказваць «Славім яго», тым самым святкуючы вялікую падзею – нараджэнне Хрыстова. Паводле традыцыі, дні святак напоўнены сустрэчамі, шчодрымі сталамі і дабрачыннасцю. Пост на гэтыя дні адмяняецца. Дазваляецца есці ўсё, нават па серадах і пятніцах, калі звычайна не ўжываецца скаромнае. Вернікі працягваюць адорваць падарункамі родных і блізкіх, жадаць светлага раства Хрыстова і ўсяго лепшага ў новым годзе. Чтобы предстоящий год был бы годом спокойным, чтобы не повторялись чёрные страницы нашей истории, чтобы было благополучие, чтобы было, как говорится, стабильность, как мы говорим, спокойствие, а главное – мир и в нашем обществе, а самое главное – в наших сердцах. Мир Божий. Поэтому мир вам и радость во Христе. С праздником! Христос рождается, славите! Святки будут продолжаться до Водохрыща, до 19 студеня, одного из 12 галоўных святаў царковнага календара. У гэты дзень вернікі, наведаўшы храмы, будуць вяртацца дамоў сімвалам свята, асвечанай вадой.